У Вільню напрыканцы прыйшла сапраўдная вясна. І хутка пазеляняўшыя воды вільнялі змыюць зімовую тугу, а з ім і прагу да цёмнага піва. Але захочацца чаго-небудзь светлага, лёгкага, празрыстага. І гэта азначае, што надышоў час варыць піва! Загребные не спать! Раскинулось море! Шчыра вітаю вас на канале Вітландскі бровар. І з вами, адпаведна, сам бровар Торкель Ядловец, то бок я. І сёння мы з вами будзем гатаваць тое самае яскравае, духмянае і сакавітае піва, якое, на мой погляд, як мага болей пасуе вясноваму настрою. І гэта будзе бельгійскі wheat-beer з рознымі дадаткамі. На пачатак паглядзім, што нам для яго спатрэбіцца. Пачнем з асноўных складнікаў. Асновай нашага піва будзе солод Viking Pilsner, і возьмем мы яго 2,8 кілаграмы. Па-другое, замест соладу пшанічнага я возьму пшанічныя шматкі. Гэта крыху незвычайна, але так наша піва можа атрымацца крыху больш такім мяккім, лагодным. І шматкоў будзе 2,6 кілаграмы. Наступнае, канешне, чаму канешне? Не канешне, гэта незвычайны дадатак, дададзім таксама аўсяных шматкоў, каб яны прыдалі нашаму піву, ведаеце, такой нейкай ядбавасці. Таксама крыху больш лагодным яго зрабілі. Не ведаю, што яшчэ пра гэта можна сказаць. Так, і напрыканцы са складнікаў 200 грамаў усяго крыху. Дарэчы, я забыўся сказаць, што аўсяных шматкоў возьмем 600 грамаў. Дык вось, напрыканцы 200 грамаў солада Viking Munich Light. Гэта каб дадаць трошачкі такую, ведаеце, хлебную нотку ў наша піва. Таму так, не шмат, толькі крыху. І апошняе. Так як у нас вельмі шмат у складзе піва аўсяных хлоп'яў, то можа быць яно вельмі густым затор стаць і вельмі дрэнна фільтравацца. І каб яно крыху лепей фільтравалася, то дададзім у затор вось 300 грамаў рысавай лузгі. Вось яна такая вось лузга. Што далей? Для гэтага піва пасуюць розныя сарты хмелю, але ж я скарыстаюся вось такім Hallertau Hersbrucker з альфа-кіслотнасцю 3,4%. Ён мне падабаецца за сваю нейкую благароднасць. Дарэчы, гэты хмель мы скарыстаем на горыч і дададзім яго за 60 хвілін да канца варкі. 40 грамаў. Пераходзім да іншых дадаткаў. Каб дадаць нашаму піву цытрусавы водар, які ў ім павінны быць, мы возьмем цэдру, у маім выпадку, з мандарынак. Можна ўзяць з салодкіх апельсінаў, з горкіх не раю. Калі бярэце цэдру, усю гэтую белую шелупонь прыбірайце, таму што яна дадае толькі горыч непатрэбную, а у ёй гэтай цытрусавасці амаль зусім няма. Так, вось тут цікавае, што з хмелямі. Хмель на водар ці смак мы не будзем выкарыстоўваць. Хтосьці скажа, што і першы хмель, там і на водар і смак можна было бы ўзяць нейкія амерыканскія хмелі з цытрусавым водарам, але ж у бельгійцы яны не працуюць. Працуюць, але ж не так, як трэба. Таму няма нічога лепей, чым натуральная цэдра. Яшчэ лепей, калі яна свежая, а не сухая. Хаця сухая таксама пасуе. Так, наступным інгрэдыентам, гэта ўжо спецыі, у нас будзе календра. Так, яна прыдае
піву такую, ведаеце, духмянасць спецыфічную. Але ж тут важна з ёй не перабольшыць, таму што многія півавары дадаюць занадта шмат. Не трэба, бо піва можа атрымацца вельмі рэзкім і ўжо непрыемным. Таму ўсяго 12 грамаў на нашу порцыю. Дарэчы, забыў сказаць, што цэдры я ўзяў 50 грамаў. Ну і апошняе, шмат хто лічыць, што бельгійскі від бір немагчымы без рамонка. Вось. Я ўзяў звычайную рамонкавую гарбату, якую прадаюць у краме. Гэта проста кветкі, нічога болей. І гэтых кветак я ўзяў 10 грамаў. Вельмі цікава. Ну і для збражвання я возьму вось такія дрожжы Сафель К97, якія, як напісана, якраз распрацаваны для бельгійскіх пшанічных сартоў піва. Пачынаем варку. Hail Freyr! Пакуль нагреваются наши 18 литров воды, усталевываем фальш дно и засыпаем весь наш солод и шматки у фермента. Примите на борт Розгу. Вось так. А вось і водичка якраз нагрелася. 73 градусы. Я думаю, что гэта тое, что трэба. И заливаем усё водой 73 градусы. Задревные не спать! И, конечно, старанно усё перамешваем. Дарэчы, гідрамодуль у нас 1:3. То бок на 1 килограмм соладу 3 литры воды. Файна. 68-67 градусов. 68. Накрываем. И хаваем наше дитятка под коўдрачку. Вось так. Прыкладна на гадзінку ці пакуль увесь крахмал не асаладзіцца. Гэта мы даведаемся по йодовому тесту. Вось так. Файна. Чакаем гадзіну. А пакуль чакаеце, не забудьцеся паставіць яшчэ 21 літр вады на прамыўку і давядзіце яе до 80 градусаў. Вось, адзін штатыў зламаўся. І мне здаецца, гэта нагода завесці нешта кшталту патрыёну, таму што грошаў на новы пакуль няма. І калі я такі яго завяду, я пакіну спасылку ў апісанні да гэтага роліку і буду вельмі ўдзячны вам за падтрымку. Гэта дазволіць мне рабіць больш якасны контент, бо зараз, канешне, ні камера, ні ўсё астатняе зусім не адпавядаюць таму, што хочацца бачыць. Загадзя дзякуй. Яшчэ броварства даволі медытатыўны працэс. Калі ўсё загадзя падрыхтавана, то больш, не большую, але ж значную частку часу займае чаканне, чым я і займаюся. Але ж можна правесці гэты час з карысцю. Напрыклад, паесці. Вось там, не ведаю, піцанькі, што я зараз і зраблю. Ну вось, мінула гадзіна, зараз паглядзім, як там наш затор сябе адчувае. Так, ого. Што мы бачым? Давайте зноў усё перамяшаем крыху. Так, все вельмі-вельмі моцна разбухла.
Пшанічка шмат вады ўпітала ў сябе. Спатрэбіцца, магчыма, больш вады на прамыўку, пакуль не ведаю. Давайте зробім йодавы тэст. Вось возьмем крышачку нашага сусла. Ось так. Нічога, все добра. Мыць не прыйдзецца. Так, вось яно. Так, давайте кроплю йоду. Это не кропля. Так, і што мы бачым? Бачым, што... Ну не, яшчэ не весь цукар. Давайте дадзім яшчэ 15 хвілінак настаяцца. Гледзячы па тэсту, крахмалу яшчэ даволі шмат, таму мы яшчэ раз усё перамяшаем, як трэба. І дадзім яшчэ пастаяць хвілін 15, пасля чаго ўжо можна будзе, думаю, зліваць. Вось так. І зноў пад коўдрачку. Пакуль тое-сёе, я падрыхтую маленькі мяшэчак такі з нашымі дадаткамі, каб потым не лавіць іх па ўсяму суслу пасля варкі. Ось, і пачнем з каляндры, каб яна крыху раскрылася. Я возьму лыжку, ды тыльным бокам крыху разамну яе. Так, не надта, але ж... Вось так. І ўсё гэта ссыпаем вось на марлечку. І ўсё астатняе дадаем таксама сюды. Вось такі мяшэчак атрымаўся. Давайте же паглядзім, што там зараз з нашым суслам. Ну во, зараз бачна, што йодавы тэст ужо файны. Ён не чарнее, не сінее. Всё як мае быць. Пачынаем зліваць. Ну вось, калі літраў 6-7 ужо злілася, можам дадаць гарачай вады, якую мы загадзя падрыхтавалі. Так. Давайте спынем гэта на крыху. І зараз зробім такі невялічкі тыпу мэшаут. Давайте зальем. Ну вось, кшталту таго. І можам пакрыху працягваць зліваць. Можам маленькай такой пусціць цурком такім невялічкім. Ну вось, хвілін праз 5 зноў робім цурка паток. І чакаем, пакуль, літраў 15 у ферментары набярэцца. Хацей, пакуль вода не сыйдзе дзесьці так, і тады продолжим нашу промывку. Ну вось, продолжаем промывать. Так, дарэчы, у ферментары уже набралося літраў 18, пакуль спынемся і дальем рэшткі воды з рондалю, каб было куды ўжо пераліваць нашае сусло. Так. Вось і файненька. Так, і вось гэтае першае нашае сусло заліваем у рондаль.
І знову зливаємо. Рундель тим часом ставимо уже кипятиться і зливаємо рештки сусла. Пакуль не наберемо стільки, скільки треба. Це прикладно 31 літр у нашому випадку. Ну ось, отрималося нешта кшталту 31 літру. І пакуль закипає сусло, у нас є час, каб продезінфікувати все наше абсталювання і зайнятися чим-небудь ще. Ну ось, сусло амаль закипело, зараз здиму эту пену крыху. Можна і не здимати, але мне падаецца, што так піва крыху больш чыстае атрымліваецца. І тады, калі канчаткова закіпіць, пакінем недзе на паўгадзіны до таго, як дададзім хмель. Няхай варыцца. Ну вось, нібыта кіпіць. Так. Зараз прыадкрыем крыху крышку, каб выпарвалася і не выкіпела. Будьце вельмі уважлівыя, каб не апекчыся. Пакідаем на паўгадзіны. Набліжаецца час дадаваць хмель, таму адмяраем 40 грамаў. Ёсць. Ну ось і надышоў час дадаць хмель. Праз паўгадзіны 40 грамаў Херсбрукера. Вельмі люблю гэты момант. Прыгажосць якая. Добра, пакідаем на 45 хвілін. Не, на 55 у гэты раз. Таму што гэты раз мы хмель на водар дадаваць не будзем. Толькі іншыя дадаткі. А пакуль варыцца піва, хачу запытацца ў сваіх гледачоў, калі яны там ёсць. Вы ж там ёсць? Спадзяюся. Дык вось, калі я шукаў інфармацыю цікавую пра піва ў інтэрнэце, ну і вікінгаў, канешне, сутыкнуўся з такім капіпастам нейкім, у якім кажуць пра нейкага Сігурда, конунга Сігурда, з нейкай сагі аб Сігурдзе. І нібыта той конунг лічыўся безглуздым, таму што калі ён піў піва, то станавіўся самотны, на яго нападала нейкая немач, і калі ён трымаў у руках рог з півам, ён нібыта не мог прымаць добрыя рашэнні. Дык вось, я паглядзеў все сагі, да якіх дабраўся, гэта і сага о Вёльсунгах, там і сага о Сігурдзе змею ў глазу, дарэчы, яна о Рагнары Лодброке. Так, і нават сага аб Сігурдзе Назе. Во. І нідзе такіх узгадак я не знайшоў. Мо вы ведаеце, што гэта за такая дзіўная сага. Калі так, буду вельмі ўдзячны, калі вы напішаце ў каментах пра яе. Ну што ж, сябры, прайшло 55 хвілін і нешта пайшло не так. Такое таксама здараецца. Што рабіць? Я замерыў шчыльнасць, і арэометр паказвае 0,32. Гэта вельмі мала, асабліва для бельгійца. Я вырашыў пакінуць да таго, як дадаць спецыі, варыцца яшчэ, хаця б хвілін 20. Гэта дадаст, выпарацца крыху вады і шчыльнасць павысіцца. Вось. Цалкам гэта не выправіць сітуацыю да патрэбнай нам хаця б 1,044, якія патрэбна для бельгійскага вітбіра. Але ж будзе крыху лепей. Не хвалюйцеся, нават у такім выпадку нешта у нас атрымаецца, і гэта будзе дакладна піва, і вельмі можа быць, што я нават амаль упэўнены, што гэта будзе неблагое піва. Канешне, не вельмі моцнае, але ж выліваць мы гэта дакладна не будзем і прадоўжым. А крыху пасля я разбяру, чаму так атрымалася і якія я мог зрабіць памылкі. Ну што ж, сябры, не разгубляемся, робім далей. Я даў нашаму суслу яшчэ паўгадзіны, каб яно выкіпела памацней. Ну, вось бачу, так, яго стала меней. Будзем спадзявацца, што шчыльнасць
узнялася, хаця б крыху. Так што дадаем зараз наш пахучы мяшэчак на 5 хвілін. Ось так. Нітачку я пакіну звонку. Асцярожна. Ось так. Всё. Робім з яго утапенца. І чакаем 5 хвілінак. Вось так. Вось і ўсё. Вырубаем. Больш мучыць яго не будзем. Так, зараз достанем наш мяшэчак і будзем пераліваць. Пагналі. Першыя кроплі заліваем у колбу, будзем зноў замераць шчыльнасць. Паглядзім, чаго мы дабіліся напрыканцы. Вось так, файна. Файна. Всё. Рэшткі пераліваем у ферментар. Уж як адбылося, так адбылося. Нічога. Памылкі здараюцца ва ўсіх. І я нават не стану выпраўляць сусла глюкозай, каб узняць яго шчыльнасць, бо мне цікава, што атрымаецца у нас пры такой шчыльнасці. Дарэчы, тое, што я варыў на паўгадзіны болей, на хмелі і на горычы мала скажацца. Я думаю, недзе з 15 і уздымецца да 16 за гэтыя паўгадзіны. Гэта невялікая розніца, мы гэтага ніяк не адчуем. Затое вось бачыце, як змяніўся колер падчас варкі нашага піва. Стаў больш насычаны, ужо не такі светленькі. Гэта ўсё за кошт так званай рэакцыі Маяра. Тое ж самае адбываецца, калі мы запякаем у пячы хлеб. І рэшткі. Вось і ўсё. Як заўжды, шчыльна зачыняем. Утыкаем бурбулятор, пакуль без вады. Вось так. Што, і адпраўляем яго у лядовую ваду ахалоджвацца. Пакуль у мяне ўсё яшчэ няма чылеру. Што, дражэнькія, пакуль піва ахалоджваецца ў лядовай ванне, я падвяду вынікі. Я замераў канчатковую шчыльнасць, і вы ведаеце, гэта нейкае трызненне. Дакладна выпаралася яшчэ некалькі літраў піва, вады з яго, а шчыльнасць не памянялася. Я не разумею, як такое можа быць. З арэометрам, падаецца, ўсё добра. Ты ж 1,032 адноснай шчыльнасці. Што гэта можа быць, я не ведаю. Нават цікава. Што тычыцца таго, чаму увогуле ў нас атрымалася такая маленькая шчыльнасць, у мяне ёсць пакуль некалькі варыянтаў. Першы, асноўны. Так, я калі браў гэтыя шматкі пшанічныя і аўсяныя, у асноўнай рэцэптуры, з якой я там браў прыклад, было напісана іх таксама памалоць. Але ж на сайце вытворцы я паддаўся на ўпэўненні, што нібыта яны не патрабуюць дадатковай апрацоўкі, іх можна класці проста так, і, мабыць, гэта паўплывала. Гэта адзіны магчымы варыянт. Другі варыянт. Значыцца,
Усё ж таки трэба было зрабіць тэмпературную паузу недзе на 52 градусах, каб пшанічка наша желатинізировалася. Яна павінна быць желатинізіраванай, таму што гэта ўжо шматкі, і іх сутнасць такая, што желатинізацыя ўжо прайшла. Але, можа, яна была недастатковая, і калі б мы патрымалі хвілін 15, а мо і 30 пры такой паузе, яна бы дала нам больш цукру па выніку. Ну, трэцяе. Мне падаецца, я крыху перабольшыў прамывачнай вады. Можа, тут можа літры на літр 2, недзе так. І ў чацвёртых, што калі я адаптаваў рэцэптуру, я не ўлічыў, што варка па ёй правадзілася пры недзе там 75% давала тая там хатняя браварня. Я маю на ўвазе 75%. Чаго? Як это завецца? 75% эфектыўнасці, канешне. Вось. А пры маім метадзе сялянскім такой эфектыўнасці мы не даб'емся, канешне, і яна можа быць недзе 65, і таму, канешне, гэта будзе значна ўплываць. А так-то я думаю, што хутчэй за ўсё гэта ў савакупнасці. Ну, а калі у вас ёсць свае думкі наконт таго, чаму такая маленькая шчыльнасць атрымалася, пішыце, калі ласка, ў каментарах. Ну, а я праз некалькі гадзін, калі галодзіцца піва, дадам дрожжы пры тэмпературы 22-24 градусы і адпраўлю яго на браджэнне. Паглядзім, што атрымаецца па выніку. І я зраблю яшчэ адно відэа потым, калі ўжо будзем мець нейкі вынік, і гэта можна будзе пакаштаваць. Ну, а зараз пакуль. Смачна, але ж, канешне, жиденька. Але я ўсё адно не разумею, чаму выбраныя літры не далі нічога. Таксама напішыце свае думкі. Вось гэта дзіўна, сапраўды.